Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы, у студыі Сергей Пахомаў і галоўнае сёння. Ведаць праблемы людзей і працаваць на вынік. На пасяджэнні выканкама абмеркавана работа розных суб'ектаў прафілактыкі па рэалізацыі дырэктывы нумар 1. У лес не нагой. У сувязі з засушлівым надвор'ем і ростам лясных пажараў на тэрыторыі Маладзечанскага раёна уведзена забарона на наведванне лясоў. У праваслаўных светлая сядміца, а гэта значыць, што няма посту, ва ўсіх храмах адкрыты царскія вароты і з-за званіц даносіцца радасны дабравест. Ведаць праблемы людзей і працаваць на вынік. На пасяджэнні выканкама абмеркавана работа розных суб'ектаў прафілактыкі па рэалізацыі дырэктывы нумар 1 прэзідэнта краіны за мінулы год. Тэму працягне наш корэспандэнт. Сумесныя намаганні структурных падраздзяленняў райвыканкама, праваахоўных і кантралюючых органаў, грамадскіх камісій і працоўных калектываў былі накіраваны ў першую чаргу на недапушчэнне росту загінуўшых ад знешніх прычын. Разам з тым, з жыцця раней тэрміну пайшлі за папярэдні год 124 чалавекі. П'янства і алкагалізм у гэты спіс таксама ўнеслі сваіх ахвяр, хаця ўзровень ужывання алкаголю знізіўся на 0,2 літры на чалавека. В первом квартале у нас погибло от этой причины 4 человека. В прошлом году 8. То есть наличие положительной динамики, и наша задача эту динамику сохранить, по крайней мере, в 2019 году и на следующий год. Кожны месяц у зводках Дзяржаўтаінспекцыі фіксуюцца і дарожна-транспартныя здарэнні з удзелам дарослых і дзяцей. Разам з тым, колькасць вадзіцеляў, якія кіравалі аўтамабілем у стане алкагольнага ап'янення, зменшылася, гэтак жа, як і колькасць загінуўшых. А вось што выклікае занепакоенасць, дык гэта негатыўная тэндэнцыя росту гібелі людзей на чыгунцы. Прычыны ў большасці сваёй асабістая неасцярожнасць і звядзенне рахункаў з жыццём. В 2018 году зафиксировано 5 случаев травмирования граждан со смертельным исходом. Таковых случаев в 2017 году был 1. В 3 случаях травмирования действия потерпевших были направлены на умышленное лишение себя жизни, суицид. Не здымаецца з павесткі дня праблема суіцыдаў сярод насельніцтва. Прычым рашэнне пайсці з жыцця прымаюць людзі, часцей гэта мужчыны з самых розных узростаў, прафесій і сацыяльнага стану. Не кожны падзеліцца сваімі праблемамі з псіхолагамі і псіхіятрамі, але ж чалавек не можа жыць адасобленым ад грамадства. Когда что-то случается и начинаем уже конкретно более детально разбираться, тогда всегда находятся какие-то причины. Всегда. Что вот это нужно было обратить внимание, это нужно было... Да, но когда это случилось, уже после драки кулаками не машут, все. Факт есть факт. Только причину устанавливаем. А что надо сделать для того, чтобы профилактировать это? Вот сидят в основном все руководители предприятий района. Какая работа проводится в коллективах? Об этом мы сегодня не сказали. Какая атмосфера коллектива? Какая проводится идеологическая работа? Профилактическая работа. Ведь есть люди в коллективах, которые действительно, на которых надо было бы обратить внимание. И психологи, и те, кто этим занимаются, они знают это. Мы с вами пройдем не заметим, а специалист заметит, что с этим человеком надо дополнительно работать. Асабістая бяспека грамадзян у многіх выпадках залежыць не толькі ад выканання імі пэўных правіл паводзін дома, на вуліцы, ў калектыве. Належная ахова працы на прадпрыемствах, крымінальная абстаноўка ў раёне, асвятленне вуліц у цёмны час сутак, нават своечасова пакладзеная зебра ў сельскім пункце на аўтатрасе могуць папярэдзіць няшчасныя выпадкі з людзьмі, як і тая ж замена ліфтоў, якая з павесткі дня не здымаецца не першы год. Данные работы ведутся медленными темпами и с несоблюдением сроков. В 2018 году, согласно разработанному райисполкомом плану, необходимо было заменить, модернизировать 33 таких лифта.
Супрацоўнікі аховы здароўя, дзяржаўтаінспекцыі, аддзела па надзвычайных сітуацыях праводзяць прафілактычныя рэйды, акцыі, сустрэчы з дарослымі дзецьмі на адпаведныя тэмы. Сваю дапамогу заўсёды могуць прапанаваць псіхолагі. Разам з тым, магчыма, патрэбна шукаць і ўкараняць новыя формы работы з насельніцтвам па папярэджанню гібелі ад знешніх прычын і вырашаць справамі, дзейснымі парадамі, праблемы і прапановы кожнага чалавека. Словам, галасаваць за жыццё разам. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. Змяненне бюджэта. Ужо з 1 мая беларусаў чакаюць пэўныя новаўвядзенні, што тычацца фінансавай сферы. Напрыклад, павысіцца бюджэт пражытачнага мінімума. Паказчык павялічыцца больш, чым на 7 рублёў і складзе 224 рублі і 2 копейкі. Нагадаем, што сума пераглядаецца раз у квартал. Новы памер будзе дзейнічаць да канца ліпеня гэтага года. Прапарцыянальна мінімальнага бюджэту ўзрасце аднаразовая дапамога пры нараджэнні дзіцяці. Працоўная пенсія пабольшае на 6,5%. У выніку яе сярэдні памер складзе 411 рублёў. Таксама з пачатку апошняга веснавога месяца вырасце тарыфная стаўка першага разраду для разліку зарплаты работнікаў бюджэтных арганізацый. Было 35,5, цяпер 36,4 рублі. Плануецца, што ў 2020 годзе схема аплаты працы бюджэтнікаў зменіцца ўвогуле. З 1 студзеня тарыфную стаўку заменяць на базавую, якая складзе 180 рублёў. Таксама ў маі могуць перагледзець стаўку рэфінансавання. Гэтае пытанне абмяркуюць на пасяджэнні праўлення Нацбанка, якое запланавана на 3 мая. Цяпер узровень стаўкі складае 10%. У сувязі з засушлівым надвор'ем і ростам лясных пажараў на тэрыторыі Маладзечанскага раёна уведзена забарона на наведванне лясоў. Такое рашэнне прынята райвыканкамам ад 26 красавіка. Па інфармацыі спецыялістаў Маладзечанскага лясгаса, у мясцовых лясных масівах гэтай вясной зарэгістравана 5 узгаранняў на агульнай плошчы ў 1 гектар. У дадзены момант лясная ахова пераходзіць на ўзмоцненае дзяжурства. Праводзіцца патруляванне ляснога фонда спецыялістамі лясной аховы ў светлы час сутак. Вядзецца бесперапыннае назіранне за лясным фондам з пажарных вышак і з дапамогай відэакамер. Грамадзян, якія парушылі забарону на наведванне лясоў, чакае адміністрацыйная адказнасць. Штраф у памеры да 25 базавых велічынь, а калі лясному фонду будзе нанесены і пэўны урон, да 50 базавых. Маладзечанскі філіял Мінскае абласное агенцтва па дзяржаўнай рэгістрацыі і зямельным кадастры 4 мая з 9:00 да 15:00 праводзіць дзень адчыненых дзвярэй і ажыццяўляе бясплатнае кансультаванне па пытаннях ацэнкі і дзяржрэгістрацыі нерухомасці, правядзення здзелак з ёй, вырабу тэхпашпартоў, устанаўлення або аднаўлення межаў зямельных участкаў. Папярэдні запіс па тэлефоне 58 07 23. Парад прафесій. 1 мая ў Маладзечні адбудзецца абласное свята працы і 115-годдзе прафсаюзнага руху Беларусі. Дэлегацыі з 23 раёнаў Міншчыны ў 10 гадзін 30 хвілін ускладуць кветкі да мемарыяльнага комплексу ў парку. Пасля ў 11 гадзін на цэнтральнай плошчы адбудзецца ўрачысты мітынг, прысвечаны прафсаюзнаму руху Беларусі і святу працы. Выступяць творчыя калектывы Маладзечанскага раёна. Будзе арганізаваны мотапрабег байкераў Сан-Сіці. Запрацуюць фантаны. З 12:30 до 15 гадзін у парку культуры і адпачынку імя Перамогі гараджан чакае культурна-забаўляльная праграма з удзелам творчых калектываў і індывідуальных выканаўцаў Маладзечанскага раёна «Сонечны май». Выстава вырабаў майстроў-рамеснікаў, гульнявыя праграмы, цыркавыя забавы і на абардаж. Літаратурная праграма «Наш край сустракае 1 май», малюнкі на асфальце, беларускія гульні і танцы з этнаграфічным клубам «Кола». Таксама ў гэты дзень запрацуюць атракцыёны. У праваслаўных светлая седміца. А гэта значыць, што няма посту. Ва ўсіх храмах адкрыты царскія вароты і са званіц даносіцца радасны дабравест. Стаць званаром на светлай сядміцы можа кожны жадаючы. З нагоды Вялікадня ва ўсіх праваслаўных храмах адкрыты доступ на званіцы і ў суправаджэнні вопытных званароў можна абвясціць усяму свету сваё музычнае «Христосу воскрес». Графік допуску на званіцу вызначае кожны храм самастойна. У гэтыя дні прынята наведваць хворых, дзяцей-сірот і несці ім вестку пра ўваскрослага Сына Божага. Наступнае свята Раданіца. У гэтым годзе яна 7 траўня. Гэта ўсе навіны, што мы паспяваем расказаць вам. Адразу пасля кароткай рэкламы прагноз надвор'я, не пераключайцеся, усяго добрага і да сустрэчы!